Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Ганна Кустачова. Глядзіце ў гэтым выпуску. Каэфіцыент росту, дасягненні рэгіёна і новыя мэты для развіцця абмеркавалі падчас сесіі абласнога савета дэпутатаў. Вясновы лёд — ілюзія бяспекі. Выратавальнікі працягваюць прафілактычныя рэйды на вадаёмах. Пара на паляванне. Заўтра ў рэгіёне стартуе вясновы сезон. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Ёсць чым ганарыцца і ёсць над чым працаваць. Сярэднямесячны заробак жыхароў Гомельскай вобласці да ўзроўню 2024 года вырас амаль на 16% і склаў звыш 2300 рублёў. Такія лічбы сёння агучыў старшыня аблвыканкама Іван Крупко падчас 17-й сесіі Гомельскага абласнога савета дэпутатаў. У полі зроку губернатара ўсе сферы жыццядзейнасці. Вынікі працы аблвыканкама за 2025 і арыенціры на 2026 раскажа Таццяна Піменёнкава. Гомельская вобласць не проста будуе планы, але і інвесціруе ў самае каштоўнае — у людзей. І львіная доля бюджэту, больш за 64%, у 2025 была накіравана на ўмацаванне сацыяльнай сферы. Што за гэтым стаіць на практыцы? Гэта значыць, што кожны работнік бюджэтнай сферы атрымлівае сваю заработную плату без затрымак. А студэнты могуць засяродзіцца на вучобе, ведаючы, што іх стыпендыі — гэта надзейная падтрымка. Гэта вынік мэтанакіраванай працы, выразнай стратэгіі і адказнага падыходу да бюджэтных сродкаў. Годовые плановые назначения по собственным доходным источникам выполнены в целом по области более чем на 100%. По сравнению с 2024 годом наполняемость местных бюджетов увеличилась на 14%. Повышение эффективности использования государственного имущества и земельных ресурсов позволило привлечь в бюджет области почти 52,5 миллиона рублей, или практически 1,5% от общей суммы собственных доходов. У 2025 годзе Гомельшчына заявіла пра сябе як пра рэгіён, дзе клопат пра родную зямлю — гэта не проста словы, а справа. Да абнаўлення населеных пунктаў падышлі комплексна, ахапіўшы ўсе бакі жыцця. У гэтай справе галоўнымі героямі сталі жыхары вобласці і работнікі прадпрыемстваў. Іван Крупко ў сваім дакладзе аб выніках работы аблвыканкама адзначыў: менавіта ў гэтым і ёсць ярка выяўленае адзінства. Те проекты, которые у нас в корме реализуются, они будут реализованы и в следующем году. И хотелось бы отметить, что для меня было сегодня очень важно подчеркнуть то, что сегодня сказал и Крупко Иван Иванович, наш губернатор, и член Совета Республики, председатель постоянной комиссии РУСы Михаил Иванович, в том, что и все наши цифры и показатели все-таки они должны трансформироваться в основные сферы жизни нашего общества. Асаблівая ўвага новым квадратным метрам, як адзначыў Іван Крупко, у 2025 не проста будавалі больш, а будавалі якасней. Паўмільёна квадратных метраў — гэта тысячы новых камфортных дамоў. І галоўнае, зараз на кожнага жыхара рэгіёна прыпадае рэкордныя 29 з паловай квадратных метраў. Молодежь получает арендное жилье, после чего оно может приобрести его в дальнейшем для себя. Это важно. Про арендное жилье также была затронута тема о том, что арендное жилье дается не только в областных центрах, а также и в маленьких городах, и в сельской местности. В свою очередь, также молодежь получает жилье. Это помогает тому, чтобы молодежь закреплялась на своих трудовых местах. Гомельшчына разумее, сучаснасць і будучыня любой сферы — гэта людзі. І калі гаворка ідзе аб прамысловасці, асабліва важна стварыць тую самую здаровую атмасферу, дзе хочацца працаваць і развівацца. У рэгіёне працуе клуб маладых прамыслоўцаў. Гэта не проста сустрэчы, гэта інкубатар ідэй, пляцоўка для росту, а для кожнага прадпрыемства кузня кадраў. Экономика – это люди, а люди – это основа нашей страны. Это самый главный трудовой потенциал. И, конечно же, без работы с кадрами нельзя строить работу на перспективу. На нашем предприятии работает система подготовки, продвижения кадров. И наши ребята не первый год входят в клуб молодых промышленников Гомельщины. Порядка восьми человек прошли за годы существования. Сегодня они все работают на руководящих должностях. Здорово, что такая система есть. Як адзначыў губернатар, у нас ёсць рэальная кропка апоры для далейшага руху. Задачы на новы год амбіцыйныя, але дасягальныя. Рост валавога рэгіянальнага прадукту на 3%, павелічэнне заробкаў на 12,5%, стабільны прыток інвестыцый. інвестыцый і эфектыўнае кіраванне бюджэтам. Прыярытэты выразна пазначаныя: новыя вытворчасці, мадэрнізацыя існуючых прадпрыемстваў і праекты, якія прыносяць хуткую фінансавую аддачу. Таццяна Піменёнкава, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Новая эпоха, вечныя каштоўнасці. 15 красавіка наша краіна адзначыць Дзень Канстытуцыі. Свята асноўнага закона, які выступае падмуркам незалежнасці і гарантам правоў кожнага грамадзяніна. Адна з самых яркіх старонак урачыстасці — усебеларуская акцыя «Мы грамадзяне Беларусі». Сёння ў святочнай атмасферы яе ўдзельнікі атрымалі свае першыя пашпарты. Аб думках, разважаннях і эмоцыях падлеткаў матэрыял Вікторыі Шахварставай. Анастасія Чудакова — сапраўдная зорка школьнага спорту. Яе імя не раз гучала на раённых і абласных спаборніцтвах па лёгкай атлетыцы. Пры гэтым Анастасія не толькі спартсменка, але і актыўная удзельніца грамадскага жыцця. Напярэдадні Дня Канстытуцыі яе заслугі былі адзначаны асабліва. Эмоции переполняют, это важно для меня. Я вот очень хотела попасть сюда, потому что это такие эмоции, такой момент торжественный. Ну, это просто самый лучший день в жизни, можно сказать, и ответственный. Юныя, таленавітыя, матываваныя. Вось ужо звыш 20 гадоў маладыя беларусы атрымліваюць свой першы пашпарт ва ўрачыстай абстаноўцы. Для меня получение своего первого паспорта – это вход во взрослую жизнь. Я очень горжусь тем, что я его получаю в такой торжественной обстановке. И я очень долго ждал этого момента. 30 лепшых у адной зале. Ім па 14, і яны будучыня краіны. А каб будаваць будучыню, нельга забываць пра мінулае. Вам выпало счастье жить в независимой, мирной Беларуси. За этим стоит подвиг и труд многих поколений наших дедов и прадедов, которые защищали родную землю, восстанавливали города и села, создавали экономику и социальную сферу нашего государства. Эстафета постепенно переходит к вам. Асаблівы акцэнт зроблены на гістарычнай памяці. Для моладзі Гомельшчыны была арганізавана экскурсія на мемарыял «Партызанская крынічка». Падлеткі ўшанавалі памяць герояў і ўсклалі кветкі да манумента. Гэтым жэстам удзельнікі акцыі падкрэслілі: новае пакаленне з'яўляецца годным спадчыннікам вялікай перамогі. Когда мы видим это, как раньше жили, это вызывает сердце захватывается, то, что ты можешь видеть, и то, что это сейчас нету у нас на Беларуси, это очень важно нам помнить, и мы этим очень дорожим, то, что у нас мирная страна, мы живем под мирным небом, и у нас все хорошо. Сёння перад падрастаючым пакаленнем адкрыты бязмежныя гарызонты. Гомельскія школьнікі пазнаёміліся са светам вялікіх перспектыў на экскурсіі ў тэхнапарк «Карал». Гэта інавацыйная пляцоўка для рэалізацыі самых амбіцыйных ідэй і унікальных распрацовак юных талентаў. Учителя робототехника, потому что я раньше ей интересовался, но не знал то, что она так близко и ее можно изучать. Я сам делал роботов, просто делал их макеты. Но я всегда думал, а если бы они у меня двигались, если бы я мог ими управлять? И вот у меня теперь появился шанс. И я хочу в скором времени сюда прийти и начать обучаться. Напярэдадні Дня Канстытуцыі 12 гомельскіх школьнікаў атрымалі заслужаныя ўзнагароды. Гэта спецыяльныя прэміі фонду прэзідэнта за поспехі ў вучобе, заваяванне творчых вяршынь і дасягнення ў грамадскай дзейнасці. Для меня это очень волнительный момент, потому что это такая квинтэссенция всех моих стараний, стараний моих учителей и родителей за все это время. И действительно, я очень благодарна и рада тому, что я могу получить за это такую награду замечательную. Менавіта падрастаючаму пакаленню берагчы традыцыі і пісаць новыя старонкі ў гісторыі суверэннай Беларусі. Пашпарт у руках — гэта эмоцыі, падстава для гонару і вялікая адказнасць за лёс радзімы. Вікторыя Шахварастава, Аляксандр Швыдакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Калінкавіцкія аграрыі першымі ў вобласці прыступілі да вясенніх палявых работ. Закрыццё вільгаці тут неабходна правесці на плошчы звыш 17 тысяч гектараў. Гэта самы першы тэхналагічны працэс у вялікім цыкле. Паралельна, не выпускаючы ні адзін прамень сакавіцкага сонца, аграры ўдабраюць палі. На землях гаспадаркі КСУП імя Кутузова актыўна ідзе падкормка азімых, уносяцца азотныя ўдабрэнні. Наступлением благоприятных условий началась подкормка озимых. На этом поле мы на этом урочище кормим озимую рожь. Кормим азотными удобрениями карбамид. Ну, кормили, что мы еще кормили? Кормили немного многолетние травы, вот, которые будет выпасаться скот. Это сенокосы и пастбища. Ну и сейчас все усилия влаживаем у зерновые, озимые зерновые. На рахунку кожны сонечны дзень, але аграрыі спяшаюцца разумна. Да кожнага поля падыходзяць індывідуальна. Управление сельского хозяйства Калининградского района ежедневно выезжает на поля для мониторинга полей, готовности к посевной. Объемы у нас большие, техника готова, практически больше 95%. Я думаю, что справимся со своей поставленной задачей. Да маштабных работ усё гатова. Тэхніка, насенне, удабрэнні. Хутка ў зямлю ляжа авёс, потым ячмень, пшаніца, а зерне бабовыя. Па старым узоры, але з выкарыстаннем сучасных тэхналогій. Для аднаўлення дома па вуліцы Косарава 3 у Гомелі падрыхтавалі 5 відаў бетонных пліт. Частка з іх ужо прайшла выпрабаванне. За ходам работ назіралі нашы карэспандэнты. Арміраванне, кладка бетону і тэрмаапрацоўка – толькі частка з працэсаў, якія праходзіць пліта. Тут на заводзе буйнапанельнага домабудавання зрабілі перакрыцце для пацярпелага дома. Гэта адзін з асноўных відаў, неабходны для аднаўлення паверхаў. Задача перад будаўнікамі няпростая. Усе вырабы індывідуальныя, бо запраектаваны ў далёкіх 80-х. Каб паставіць на вытворчасць, дакументацыю адаптавалі пад сучасны канвеер. Изделия абсолютно отличаются от того, что производили мы. Вы здесь можете увидеть, они имеют разную толщину, они имеют так называемую подрезку по периметру изделия. Задача была довольно сложная, но так как эта линия, она гибкая, она позволяет формовать любые абсолютно изделия в пределах размера поддона. Ну, постарались, сделали. Сучасныя матэрыялы і тэхналогіі дазваляюць здабіцца больш высокай якасці, аднак галоўнае – бяспека. А таму ўсе пліты адпраўляюць на выпрабаванні. Подтвердили надежность и прочностные показатели по плитам перекрытия, по наружным стенам, по внутренним стеновым панелям. Сейчас в процессе плита лоджии. Также были проведены испытания по расчету предела огнестойкости необходимых конструкциях. По тем же плитам перекрытия также получен положительный результат. И это те виды конструкций, которые понадобятся в первую очередь для последующих работ по восстановлению здания. Зараз у рабоце паддашкавыя пліты. Частка выраблена і набірае трываласць. У будучым яны спатрэбяцца для верхавіны дома. Узоры паралельна з выпрабаваннямі правяраюць ва ўласных лабараторыях. Одно из испытаний – это испытание на прочность бетона, на сжатие. Используются контрольные кубы 100 на 100 на 100 миллиметров. Определяем разрушающую нагрузку. После этого идет расчет давления, которое нам необходимо, минимальное. Нагадаем, у шматпавярхоўцы па вуліцы Косарава 17 снежня ў выніку выбуху абрынулася некалькі перакрыццяў аднаго з пад'ездаў. Аператыўна праведзена эвакуацыя жыхароў. Для ліквідацыі наступстваў і будучага аднаўлення дэмантаваны верхнія паверхі. Мы знаходзімся на вуліцы Косарава. Вось так выглядае пацярпелы ад успышкі газа ў снежні 2025 жылы дом. Пакуль ваўсю рыхтуюць пліты для пад'езда, звонку ідуць падрыхтоўчыя работы. Унутры падыходзіць да завяршэння ўмацавання сцен пацярпелага пад'езда. Усе работы вядуцца згодна з графікам. Сітуацыя застаецца на кантролі абласных і гарадскіх уладаў. Алеся Федарцова, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Вясновы лёд – ілюзія бяспекі. Выратавальнікі папярэджваюць: парушэнне правілаў знаходжання на лёдзе можа каштаваць жыцця. Кантроль за бяспекай няспынны. На рэках і вадаёмах праводзяцца рэгулярныя прафілактычныя рэйды. У адзін з такіх адправілася наша здымачная група. Гул магутнага рухавіка «Піранья» разносіцца па ўсёй акваторыі. Манеўруючы па рацэ, машына няўмысна разбівае ледзяны панцыр. Такая шокавая тэрапія для ракі неабходная. Разбураны лёд не ўтварае затораў і зажораў. Гэта дазваляе ад талай вадзе сыходзіць бесперашкодна і засцерагчы рыбакоў ад выхаду на небяспечныя участкі. Это, как говорится, хобби. А тем более, если на пенсии, чем диван на плечах носить дома, лучше выйти по льду походить. Словишь, не словишь. Не словишь – рыбе хорошо и рыбакам хорошо. Рыба живая, а рыбакам чистить не нужно или жене. Аднак прафесіяналы глядзяць на гэта хобі сквозь прызму рызыкі. Спецыялісты штодня фіксуюць змяненні структуры лёду. Пад уздзеяннем сонца і цячэння ён становіцца ломкім. У такіх умовах чалавек можа праваліцца імгненна і без папераджальнага трэска. Менавіта таму рэйды праводзяцца ў рэжыме нон-стоп. Лед уже небезопасен, поскольку идет интенсивное таяние в связи с температурой высокой. Но рыбаки, пренебрегая мерами безопасности, все равно идут на лед в погоне за рыбой, забывая о том, что они подвергают свою жизнь опасности. Поэтому ОСВОД и МЧС ежедневно проводят рейды по водоемам, предупреждая рыбаков о недопустимости таких опрометчивых действий. Рэйдавыя групы правяраюць экіпіроўку, наяўнасць выратавальных камізэлек і зачэпаў. Гэтыя простыя інструменты ў выпадку неспадзявальнай сітуацыі дапамогуць самастойна выбрацца на паверхню. Дысцыпліна сярод аматараў зімовай лоўлі расце, а трагічная статыстыка ў Гомельскай вобласці ў гэтым сезоне застаецца на нулявой адзнацы. На сегодняшний день мы видим положительную тенденцию проведения совместных рейдов со всеми субъектами профилактики. В этом году у нас нет трагичных случаев по нашей области Гомельской. Гибели на воде не зафиксировано со льда, но, тем не менее, в предыдущих годах такая статистика имелась. Ратавальнікі нагадваюць, вясновы лёд — гэта ілюзія бяспекі. І галоўная задача такіх рэйдаў — зрабіць так, каб сезон падлёднай лоўлі завяршыўся толькі прыемнымі ўспамінамі, а не зводкай здарэнняў. Вікторыя Шахварастава, Уладзіслава Галабокіна, Аляксандр Швыдакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Супрацоўнікамі міліцыі летась выяўлена больш за 200 злачынстваў супраць палавой недатыкальнасці або палавой свабоды непаўналетніх. 80% з якіх учынены ў сетцы інтэрнэт. Адзначаецца рост агульнай колькасці злачынстваў, разам з тым менш стала цяжкіх і асабліва цяжкіх, звязаных непасрэдна з фізічным кантактам злачынцы і пацярпелага. У большасці выпадкаў сцэнарый адзін і той жа. Усё пачынаецца з перапіскі ў сацыяльных сетках. Дарослы заваёўвае давер, прадстаўляецца падлетку яго аднагодкам, а затым схіляе да інтымных размоў, фатаграфавання ці асабістай сустрэчы. Действия, которые стоит предпринять родителям в случае выявления такого преступления, обнаружения его признаков в мобильном устройстве детей. Необходимо проговорить, что в первую очередь необходимо сохранить следы преступления. То есть не удалять переписку, не блокировать пользователя, а лучше всего отправить устройство в режим полета, сохранив тем самым переписку со злоумышленником и предоставив правоохранительным органам возможность ее использовать в уголовном процессе и в качестве доказательств в суде. Злачынствы супраць дзяцей — выклік для ўсяго грамадства. Пакаранне за іх прадугледжана сур'ёзнае, да працяглых турэмных тэрмінаў. Абавязак бацькоў і ўсіх грамадзян — неадкладна паведамляць аб любых падазроных сігналах ад дзяцей у міліцыю. Час зараджаць стрэльбу. У Гомельскай вобласці 14 сакавіка стартуе вясновы сезон палявання на вадаплаўную дзіч. Паляўнічыя зноў змогуць адправіцца за гусямі і качкамі. А з 21 сакавіка таксама будзе дазволена паляванне на самцоў вальдшнэпа. Паводле правілаў, паляванне на гусей і качараў працягнецца да 10 мая. Пры гэтым агульны тэрмін сезона не можа перавышаць 28 дзён, за выключэннем палявання на вальдшнэпа. Незаконная добыча диких животных влечет административную или уголовную ответственность, а также обязательное возмещение вреда, причиненного окружающей среде. К примеру, за одну незаконно добытую особь гуся придется возместить вред в размере 30 базовых величин. Обращаем особое внимание охотников на необходимость соблюдения требований правил безопасности охоты, игнорирование которых, как правило, влечет в том числе и гибели самих охотников. В случае, если у граждан имеется информация о нарушениях правил природоохранного законодательства либо о готовящихся нарушениях, просим информировать Гомельскую областную инспекцию. З 15 мая ў Беларусі пачынаецца таксама паляванне і на самцоў казулі. Гэта адзін з самых папулярных відаў палявання сярод аматараў трафейнай здабычы. Працягнецца ён да 30 верасня. Гэты перыяд абраны не выпадкова. Да сярэдзіны мая рогі самцоў цалкам чысцяцца ад скуры, ператвараючыся ў каштоўны трафей. Гэтыя і іншыя навіны вы можете знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvrgomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Ганна Кусташова. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает «Де-факто», в студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. Сотрудники наркоконтроля Гомельщины с поличным задержали иностранца. Мужчина подрабатывал оптовым курьером интернет-наркошопа. По указанию куратора забирал в соседней стране крупные партии товара и привозил в Беларусь для дальнейшей реализации. В съемной квартире фасовал, а затем распространял через закладки на территории Гомельской области. В тайниках и по месту жительства фигуранта обнаружено изъято 2 килограмма особо опасного психотропного вещества. Возбуждено уголовное дело. Задержанному грозит до 20 лет лишения свободы. В Чечерском районе при попытке убрать упавшее на дорогу дерево погиб пешеход. Водитель автомобиля ГАЗ двигался по автодороге Буда-Кошелева-Чечерск-Краснополье. Неправильно выбрал безопасную скорость движения и наехал на дерево, лежащее на дороге. В результате наезда деревом травмирован пешеход, который пытался убрать ствол с дороги. От полученных телесных повреждений он скончался в карете скорой помощи. В Жлобине супруги накопили долг по кредитам и займам на сумму более 9 тысяч рублей. Поскольку задолженность не погашалась, судебные исполнители прибыли по месту жительства должников для проверки имущественного положения и возможного ареста имущества. Мужчина вел себя спокойно, а вот его жена агрессивно угрожала вызвать милицию и пыталась выставить визитеров за дверь. В пылу гнева она нажала установленную в квартире тревожную кнопку, вызвав группу задержания. Сотрудники охраны прибыли на место в считанные минуты, ожидая увидеть чрезвычайное происшествие. Однако вызов оказался ложным. Судебные исполнители находились в квартире на законных основаниях. Осознав, что погорячилась, хозяйка попыталась переложить вину на ребенка, заявив, что в кнопку случайно нажал он. Сотрудники охраны разъяснили гражданке последствия ложного вызова. Уже на следующий день супруг явился в отдел принудительного исполнения с квитанцией об оплате долга, благодаря чему семейное имущество было освобождено от ареста. У жителя Речицкого района угнали мотоцикл. Произошло это в октябре прошлого года. Транспортное средство нашли брошенным в поле недалеко от деревни. Судебным экспертам удалось установить нарушителя. Рядом с навесом, где хранился мотоцикл, судебные эксперты обнаружили и изъяли 3 следа обуви. Согласно результатам трассологической экспертизы, их оставил местный житель. Ранее судимый за аналогичное преступление. По данному факту возбуждено уголовное дело по части 1 статьи 214 Уголовного кодекса Республики Беларусь. Комитет госконтроля выявил нарушения в строительстве 2 молочно-товарных комплексов в Гомельской области. Установлено, что в смету была включена завышенная в 2 раза стоимость стройматериалов. Также было запланировано применение асфальтобетона для устройства основания подъезда к комплексам вместо более дешевых современных пароизоляционных материалов. По предложению Комитета госконтроля заказчиками объектов проекты скорректированы. Экономия бюджетных средств составила почти 6 миллионов рублей. В Хойниках в пятиэтажном общежитии на улице Колесника зарегистрирован пожар. По прибытии подразделения МЧС на 2-м этаже в блоке происходило открытое горение. При проведении разведки спасатели обнаружили и вывели на улицу проживающих там женщину и мужчину, который получил ожоги. Благодаря сработке системы оповещения из общежития самостоятельно эвакуировались 13 человек, из них 2 детей. Работники МЧС ликвидировали пожар. Причины и обстоятельства происшествия устанавливаются. Уважаемые зрители, соблюдайте правила пожарной безопасности. Будьте внимательны и осторожны при обращении с огнем. Не перегружайте электросети, не используйте неисправные электроприборы. В случае пожара звоните по телефону 112. В Мозырском районе в агрогородке Прудок горела квартира. В результате повреждены постельные принадлежности. Вероятная причина произошедшего – неосторожное обращение с огнем при курении. Пожар ликвидирован населением до прибытия подразделений МЧС. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание. Футбольный клуб «Гомель» добыл победу в товарищеском поединке с «Бумпромом». Счет в матче в середине первого тайма открыл Ковалевич. Он же развил успех зелено-белых по истечении часа игры. Под занавес матча Савицкий упрочил лидерство «Гомеля». Соперник смог ответить лишь раз с пенальти. Удар с точки реализовал Сидоренко. Белорусские батутисты Андрей Буйлов и Иван Литвинович стали победителями в синхронных прыжках на втором этапе Кубка мира в Нидерландах. В финальном турнире выступили дуэты из Беларуси, Японии, Китая, Азербайджана, Казахстана, США, Нидерландов и Франции. Ставших вторыми американцев Буйлов и Литвинович обошли на 3 очка. Тройку призеров замкнули азербайджанцы. Еще одно золото для национальной команды завоевала батутистка Яна Лебедева. Лидер женской команды одержала победы на всех этапах соревнований в индивидуальных прыжках, ни разу не показав результат ниже 58 баллов. Сначала Лебедева стала лучшей в квалификации, а после выиграла полуфинал и заняла первое место в финале. Белорусская теннисистка Арина Соболенко пробилась в полуфинал турнира WTA 1000 в американском Индиан-Уэллсе. В четвертьфинальном поединке первая ракетка планеты обыграла представительницу Канады Викторию Мбоко, которая занимает 10-е место в мировом рейтинге 7-6, 6-4. Встреча продолжалась 1 час 50 минут. Соревнования в Индиан-Уэллсе завершатся 15 марта.